Прилада для утаймавання пчол амаль готовая. Бо інакш з імі ніяк не домовиться. Такие скупые на мед истоты, невыхованные, задиристые пчелы. С вами только пастка справится. Добрый вечер, Топа. Ага, привітання, Рися. Про якую пастку ты только что казал, а? Признавайся, я супраць усялякага зла, ты ведаешь? Ай, ведаю, але успокойся. Ніводная пчела не будзе пакрыўджана маёй вынаходкай. Вынаходкай, Армал? Гэтай, подстаўкай? Не подстаўкай, а прыладай для утаймавання пчол. Зараз растлумачу, як яна працуе. Ну, давай. Бачыш гэты гарлачык? Бачу. Здагадваешся, што там на дне? Здаецца, мёд. Правильно, трошки мёду на дне. Астатні, вядома, з'еў? А як жа? Але больш і не трэба. Пчолы пачуюць мёд і ў збан пазлятаюцца, каб праверыць, чый ён. А я ў гэты момант падпорку ціхенька прыбіраю, падстаўка опускаецца, а хусцінка закрывае выхад з гарлачыка. І пчолы застаюцца ў пастцы. Так, а пакуль яны ў гарлачыку злосна гудуць і штурхаюцца, я спрытна лезу на дрэва і бяру колькі заўгодна духмянага мёду. Армал, гэта крадзеж, Топа. Не, Рысечка, які крадзеж. Гэта для іх выхаваўчы момант. Не жадаюць па добрай волі частаваць госця мёдам і быць ветлівымі. Госць сам пачастуецца у іх адсутнасць. Ой, я перавыхаваю гэтых скнар. Наўрад ці. Не сумнявайся. Армал, а ты уяўляеш, што будзе, калі пчолы выляцяць з гарлачыка? Спадзяюся, ты не збірайся іх там доўга трымаць. Не, я толькі забяру мёд і адразу іх выпушчу. Тут яны цябе і адзячаць. Беражыся, Топа. Рысечка, гэты момант я таксама прадумаў. Схаваюся ў кустах і здалёк дзядулевай вудачкай падчаплю хусцінку. Няхай вылятаюць. Ну што, бліскучы план? Я б не сказала, Армал. Па-першае, чаму ты вырашыў, што пчолы, калі пачуюць мёд, роем палезуць у гарлачык? Яны могуць адправіць туды пчалу-разведчыка. Глупства! Кожнай пчале захочацца першай дабрацца да мёду. Таму і ўваляцца туды роем. А пастка і зачыніцца. Топа, пчолы разумныя і вельмі асцярожныя. Яны не заляцяць у тваю пастку. Заляцяць! Армал, не заляцяць. А я кажу, заляцяць! А я кажу, не заляцяць. Заляцяць! Заляцяць! Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі! Прывітанне, мае гарачыя спрачальнікі! Ух, расшумеліся! Не заляцяць. Добрый вечер, Коска. Прабач, калі ласка, нават цябе патрывожылі. Салют! Далёка дзе была? Па шчаслівым выпадку я была ў казцы пра Вінні-Пуха. Выбачайце, сябры, але мы з героямі незнарок пачулі вашу спрэчку, як забраць мёд у пчол. Выдатна! І што скажаш, Косачка? Бліскуча мой план, а? Ой, вельмі рызыкоўны, Топачка. І гэта пацвердзілі Пух з Пятачком. А я што казала? Армал, але Топа і слухаць мяне не хацеў. Паслухай хоць Вінні-Пуха. У яго такі вопыт абыходжання з пчоламі. Праўда, Топа.
И что Мишка сказал? Винни-Пух пасля шматлікіх спроб і памылак прыдумаў ідэальны план, як перахітрыць пчол і выклікаць іх з дупла. Ай, цікава. Пуху вельмі хочацца падзяліцца сваёй новай ідэяй з чытачамі, але пакуль ніхто не ўзяўся напісаць працяг прыгод Вінні-Пуха і ўсіх. так, таму ён папрасіў мяне перадаць табе, Топачка, яго геніяльны план. Ну что ж, слухаю. На гэты раз усё выключна проста. Паблізу ад дрэва, дзе жывуць пчолы, неабходна разбіць клумбу і пасадзіць кветкі. Ну, шмат кветак. Ну и что? Як толькі яны расцвітуць, усе пчолы роем кінуцца збіраць з кветак нектар. А ты, Топачка, не лаві варон, а хуценька лезь у дупло за мёдом. Покуль пчелы управятся с кветками на клумбе, я уже спущуся с древа с медом. Подобается план. Браво, Пух! Екалагічны спосаб, Рмал, і ніякай шкоды пчолам, за выключэннем страты мёду з дупла. Я ж казаў, Рыся, што гэта будзе выхаваўчы момант. Урок пчолам за іх прагнасць і негасціннасць. До таго ж, на маёй клумбе яны назбіраюць нектару на новы мёд. Толькі трэба зрабіць клумбу. Во, якраз дзядуля Дабрадзей збіраўся пасадзіць новыя кветкі. Лічыце, пытанне вырашаным. А твою пастку для пчол мы разбираем, так? Так, ідэя Пуха мне больш спадабалася. Сапраўды, рызыкі ніякай у параўнанні з маёй пасткай. Вінні-Пух будзе вельмі рады, што табе, Топачка, спадабаўся яго апошні план. Перадавай, косачка, маю падзяку Пуху. О, пачакай! А ты куды? Топачка! О! Вось! Яшчэ перадай Пуху і Пятачку ад мяне новы сіні шарык. Ну, замест таго, які лопнуў падчас правальнага эксперымента Вінні-Пуха з хмаркай. Абавязкова перадам, Топачка. Сябрам будзе вельмі прыемна атрымаць такі падарунак. Які ты шчодры, Топа! Бо ідэя Пуха бліскучая. Таму рада дзякаваць. З радасцю перадам. Толькі спачатку пагляджу з вамі мультфільм, добра? Безумоўна! Глядзім, сябры! Ну а зараз будзем развітвацца. Вам час класціся спаць, а мне вяртацца ў казку да Вінні-Пуха. Што ж, да новых сустрэч! А мы мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем чароўныя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прыгожых усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай,
оченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай.